Адам Мицкевич, Юзеф Пілсудскі, Тадеуш Касцюшка. Імёны, якія на слыху ў кожнага. У экспазіцыі партрэты польскіх гістарычных дзеячаў, звязаных з берасцейскімі землямі. Гісторыя краін-суседак Беларусі і Польшчы пераплятаецца яшчэ са старажытных часоў. Художники, которые соединены в союзе межрайонном ремесленников и художников Бреста и Брестского района, пришли к нам весной и предложили организовать такую выставку. Поэтому все портреты, которые вы здесь видите, они написаны специально к этой выставке. Прадстаўленыя работы цалкам заслуга брэсцкіх мастакоў, сярод якіх і Тыгран Жавадзян. Выяўленчае мастацтва пачаў спасцігаць яшчэ з дзяцінства, успамінае мастак. Потым вучоба ў Бакінскім універсітэце. Сёння на вытворчым рахунку Тыграна удзел у міжнародных выставах у Азербайджане, Расіі і іншых краінах. Пісаць партрэты не ў навіну, аднак гэты мастацкі жанр дастаткова складаны, адзначае мастак. Сами портреты сами по себе сложные. И, к сожалению, в Бресте не так много художников, которые пишут портреты. Но, тем не менее, у нас в Союзе нашлось достаточное количество художников, которые смогли развить эту тему. Партрэт павінен быць карцінай, характарыстыкай твару адначасова, аднак не кожнаму дадзена гэта ажыццявіць. Берасцейскія мастакі справіліся з гэтай задачай на выдатна. Лепшыя работы ўзнагародзілі дыпломамі. Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».